Ды ладно, ты так само маешь близнецу? Так, вам варто познайомиться. Стейсі такая упоротая. Моя зараз хотеть Старбакс. Стейсі, ти сёння сапраўды нібы упоратая. Ошалеть, мой брат Рэй так само упарант. Рэй, вали нахер з майго ганку, ты знову посраўся. Моя сестра не боится порушать закон. Угадай, хто знов перевысил хуткость. Стейсі, якая ж ты шалёная сучка. У 12-й раз. Гэта так забавно. Мой брат Рэй так само порушае закон. Гей, народ! Ён прыйшоў, каб сустрэцца з 13-гадовай. Пізяпу, я 14. Моя сестра не цураецца палітыкі. Стейсі, ты куды? На пратэст за правы жанчын. Так трымаць, Стейсі. Майго брата таксама цікавіць палітыка. Рэй, ты куды? На пратэст за правы жанчын? Не. Калі б Стейсі не вяла зараз урокі, я б ёй патэлефанавала і сказала б, што знайшла яе будучага мужа. Яна настаўніца? Так, не можа быць. Мой брат Рэй таксама калісьці выкладаў. Мы мусім зладзіць ім спатканне на выхадных. Як ідэя гучыць добра, але мой брат Рэй цяпер у турме. А боже мой, які жах! І як ён там? Мой першы дзень. Я ведаў, што мусіў паказаць сябе. Таму я знайшоў найбуйнейшага гаўнюка і надзёр яму срэку. З таго дня мяне ўсе паважаюць. Гэта было, калі ты выкладаў урокі разумова адсталым, Рэй. Малому было 10. Тулусты выблядак на мяне дзіўна зыркаў. Ён быў касавокім.